Мінск. 100 гадоў таму. Адміністрацыйны падзел. У 1793-1917 годах Мінск быў цэнтрам аднайменных губерній і павета. Прыкладна так, як сучасны горад дзеліцца на раёны, у той час ён падзяляўся на паліцэйскія часткі. Іх мелася 5. Першая ахоплівала цэнтр горада. Яе мяжа праходзіла па Койдынаўскай вуліцы, перасякала па дыяганалі Саборную плошчу, ішла па Хрышчэнскай вуліцы да паліцэйскага моста, правым берагам уніз па цячэнні Свіслачы да Кашарскай плошчы і Ніжэляхаўскай вуліцы. Далей па вуліцы Ніжэляхаўскай, круглай, аднайменнаму завулку і выходзіла на Каломенскую. Напярэдадні Першай сусветнай вайны з трэцяй часткі ў склад першай былі ўключаны землі пры чыгуначнай ляхаўкі, а таксама гарадскі сад. У цэнтры горада пераважалі галоўным чынам шматпавярховыя каменныя будынкі. Тут размяшчаліся дзяржаўныя і гарадскія установы, банкі, праўленне акцыянерных таварыстваў, буйныя магазіны, рэстараны, гасцініцы, навучальныя установы і тэатры. Усе вуліцы, за выключэннем прыбярэжных завулкаў, былі выбрукаваны і абсаджаны паабапал дарог дрэвамі. Гэта быў раён прадпрымальнікаў, чыноўнікаў, буйных дамаўладальнікаў. Другая паліцэйская частка была самай малой. Яе мяжа, што спачатку супадала з мяжой першай часткі, ішла да паліцэйскага моста, затым па паліцэйскай вуліцы, ахоплівала з левага берага лукавіну Свіслачы, а ў раёне Старавіленскай вуліцы перасякала раку, накіроўваючыся да скрыжавання вуліц Вялікай Татарскай і Замкавай. Далей пралягала па Васкрасенскай, Юбілейнай плошчы і Нова-Раманаўскай да Койдынаўскай вуліцы, якая аддзяляла другую частку ад трэцяй. Раён Нямігі – гістарычны цэнтр старажытнага Мінска. Тут пачынаўся горад. Але з развіццём капіталізму другая частка зрабілася месцам, дзе сканцэнтраваўся гарадскі гандаль, пераважна рознічны, які абслугоўваў бяднейшых гараджан і часткова прыезджых сялян. І гэта было сапраўднае чарэва Мінска. Мясныя рады, рыбны рынак, шматлікія крамкі спаўна задавальнялі попыт гараджан у самых разнастайных харчовых прадуктах. Воддаль ад нізкага рынка гарадскія вуліцы былі ўсыпаны кузнямі і іншымі рамеснымі майстэрнямі. На кожным кроку заезднымі дамамі і корчмамі. Забудова другой часткі вылучалася скучанасцю. Асобныя камяніцы не мелі нават двароў. Зеляніна тут амаль цалкам адсутнічала. На вуліцах не высыхала гразь. Кварталы гандлёвага раёна з'яўляліся месцам пражывання пераважна яўрэйскага насельніцтва. Трэцяя частка займала гарадскую тэрыторыю леваруч Свіслачы і была самай вялікай і стракатай. На Траецкай гары з раніцы шумелі нядзельныя кірмашы, куды сцякалася мноства сялян, што везлі ў горад птушку, печаны хлеб, сала, збожжа. Тут жа гандлявалі мясцовыя жыхары з тых, што мелі на ўскраінах уласныя драўляныя дамы, валодалі агародамі, садамі, часам трымалі жывёлу і, як сяляне, аралі зямлю. Бліжэй да цэнтра ўжо сустракаліся каменныя дамы, брукаваныя вуліцы. Тут знаходзіліся прамысловыя прадпрыемствы і вайсковыя казармы, жыў рабочы люд, сяляне, рамеснікі і гандляры, ніжэйшага рангу чыноўнікі і вайскоўцы, дробныя памешчыкі. У сувязі з пракладкай ліній маскоўска-брэсцкай і лібава-роменскай чыгунак Мінск стаў расці ў паўднёва-заходнім накірунку. Новыя кварталы ўвайшлі ў 4-ю паліцэйскую частку. Яе тэрыторыя ад суседніх першай і трэцяй аддзялялася Свіслаччу, маскоўска-брэсцкай чыгуначнай магістраллю, Каломенскай і Серпухаўскай вуліцамі, а ад 5-й Новамаскоўскай вуліцай і рэйкамі лібава-роменскай чыгункі. Буйныя фабрыкі і заводы, чыгуначныя майстэрні, аптовыя склады,
пасажырскія і таварныя цягнікі, якія пастаянна прыбывалі і ад'язджалі адсюль, надавалі гэтаму раёну характэрны выгляд дзелавога капіталістычнага горада. Але камяніцы, брукаваныя вуліцы можна было ўбачыць толькі на прылеглай да вакзалаў тэрыторыі. Увогуле ж, і тут панавала драўляная, хаатычная забудова з мноствам тупіковых вулак і завулкаў. За чыгуначным палатном сяліўся працоўны люд. Прамысловыя рабочыя, чыгуначнікі, дробныя гандляры. Як і жыхары трэцяй паліцэйскай часткі, яны мелі сады і агароды. Паўночна-заходняя ўскраіна Мінска, вылучаная ў 1899 годзе з другой і ўключаная ў пятую частку, межавала з усімі астатнімі часткамі горада. Яе славутасцямі з'яўляліся дамы цярпімасці. Каб не асобныя фабрычныя прадпрыемствы, гаспадары якіх жылі і трымалі канторы ў цэнтры, каб не гандлёвыя крамы, што паступалі да Нямігі, гэта частка нічым не адрознівалася б ад вёскі. Драўляныя, часам трухлявыя дамы, гарадскія вуліцы, дзе ў лужах купаліся свінні, а па ўзбочыне пасвіліся козы. Зрэшты, такія карціны не былі рэдкасцю і для іншых ускраін тагачаснага Мінска. Сярод жыхароў гэтага раёна земляробства і жывёлагадоўля атрымалі асабліва шырокае распаўсюджанне. Некалькі вуліц насялялі татары-агароднікі. Цэлыя кварталы займалі сяляне-хлебаробы. Гэта быў і раён пражывання рамізнікаў. Уздоўж Свіслачы меліся дробныя сенакосы. Існавалі склады і крамы для продажу аўса і сена. Дамоўладальнікі, якія жылі бліжэй да цэнтра, здавалі кватэры рабочым, чыноўнікам, гімназістам. Калі вам адгукаецца тое, што мы робім, і вы хочаце бачыць больш такога кантэнту, калі ласка, падтрымайце нас. Гэта можна зрабіць праз платную падпіску на Patreon ці разавым данатам на Buy Me a Coffee. Спасылкі будуць у апісанні. Ваша падтрымка – гэта нашае натхненне і магчымасць ствараць больш якасны кантэнт, прысвечаны Беларусі.